Бип! О! Ай-яй-яй. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ну вы только поглядите. Моя машинка заўсёды спыняецца менавіта у гэтым месцы. Я з ёй столькі гуляў. О! Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топочка. Рыся, салют. У мяне такі цудоўны настрой, Топа. Рмал! Я сёння прымала удзел у чэмпіянаце па настольным тэнісе. Нешта я не чуў, каб раней ты ў такіх спаборніцтвах удзельнічала. Правильно, я і не удзельнічала. Толькі нядаўна пачала гуляць у тэніс. І гэта мне так спадабалася. Здорово. Я табе нават зайздрошчу. Але самае прыемнае, што сябры далі мне вось гэтую ракетку, Рмал. З ёй у мяне яшчэ лепш гульня атрымалася. Ай, вось так узялі і далі. Вядома, я попросила, ці можна паспрабаваць пагуляць такой ракеткай. І сябры мне яе далі. Ой, вось табе далі, а я попросіў машинку, і мне ніхто не даў. Рмал, Топочка, мне цябе шкада. А ведаеш, які ў мяне цяпер настрой? Напэўна, не вельмі вясёлы. Не тое слово. Я спачатку засумаваў, а потым раззлаваўся. А ты вельмі хацеў сабе другую машинку, Рмал. Яшчэ як! У хлопчыка, ведаеш, якая машинка прыгожая! А са сваёй мне ўжо гуляць не цікава. І чаму з табой не падзяліліся? Мы з сябрамі звычайна вельмі проста мяняемся цацкамі. Рмал, пагуляем трошкі, потым зноў мяняемся. А вось у мяне так не атрымалася. Я ўвогуле сказаў таму хлопчыку, што больш з ім сябраваць не жадаю. Ой-ой-ой-ой, не вельмі прыемная сітуацыя. Так! Ой, я і сябра згубіў, і машинку не атрымаў. Топочка, калі б у мяне была машинка, я б з задавальненнем табе яе дала. Калі хочаш, магу даць ракетку. Дзякуй, Рысечка. Не, я хацеў машинку. Ну, буду гуляць са сваёй. Ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топа и Рыся. Добрый вечер, Маша. Салют. Можешь мяне павіншаваць? Рмал, я так цудоўна выступила на спаборніцтвах по настольным тэнісе. Ой, малайчына, вельмі прыемна чуць. Медаль атрымала? Адразу першае месца. Ой, цудоўна. Топа, а ты чаго такі ціхі? А мне няма чым хваліцца. Ды просто раскажы, як прайшоў твой дзень. Не вельмі, нават сумна. Ой, Топа, здаецца, я ніколі не бачыла цябе ў такім настроі. Маша, Топа расстроился, тому што хлопчык не даў яму сваю машинку пагуляць. Рмал. А чаму хлопчык павінен быў даць табе машынку, Топа? Чаму? Таму што яна мне спадабалася. Я захацеў з ёй пагуляць. Просто Топу яго цацкі надакучылі, Рмал. Усё так і ёсць. Цікава, а як ты папрасіў хлопчыка дазволіць узяць табе машынку? Да ніяк я не прасіў. Як гэта, Рмал? Топа, ты ж сам гаварыў, што прасіў. Ай, ніякай просьбы не было. Я ўбачыў прыгожую машынку, падышоў да хлопчыка і сказаў: дай мне машынку. А хлопчык што? Адказаў мне: не дам. І ўсё? Я сказаў, што сябраваць з ім больш не буду і пайшоў. Топа, да што ты? А што такога? Я быў вельмі абураны. Ой, Топачка, я разумею, у чым справа.
І я так само. Просто мне сустрэўся вельмі нявыхаваны хлопчык. О, ён з кнара. Не, Топачка, хлопчик зусім не з кнара. О, а хто тады? Ты просто не так гаварыў з хлопчыкам. Ды ну, я ж не на замежнай мове з ім гаварыў. Мова была адна, але ты забыўся на одно вельмі важнае слово. Ой, ну на якое такое слово, а? Я сказал, что хотел. Дай мне машинку, эй! Топачка, подумай добра, на что ты забыўся. Маша, дай Топу хотя бы маленечкую подсказку, Рмал. Ой, думаю, Топа, ты без подказки добра справішся. Не справлюся. Подказка мне вельмі патрэбная. Добра, подкажу. Ты забыўся на одно чароўнае слово. Чароўная? Я ж машинку просил, а не чараўніцтва нейкае зрабіць. Калі ты хацеў нешта папрасіць, без чароўнага слова не абысціся. Маша, скажи, калі ласка, Топу, что гэта за слово такое? Ой, Рыся, ты зараз яго і вымавіла. Ну што, Топа, зразумеў? Калі ласка? Правильно. Гэта чароўнае слово дапамагае нават у самых складаных сітуацыях. Няўжо так проста? А ты, Топа, паспрабуй. Значыць, мне трэба было сказаць хлопчыку: калі ласка, дай мне пагуляць сваю машинку. Так, толькі цяпер спачатку трэба папрасіць прабачэння за свае паводзіны. Топочка, ты ласкаво попроси и пропонуй хлопчику свои цацки, Рмал. И не говори, что больше сябравать не будешь. Такое простае, калі ласка, а робіць сапраўднае чараўніцтва. Як я мог забыцца? Ой. Правильно, ніколі нельга забывацца на такое важное слово. А зараз, калі ласка, давайте глядеть мультфильм. Ой, калі ласка. Калі ласка. Во, я збегаў да хлопчыка, сказаў яму чароўныя словы, і вось, машинка у мяне. Чароўнае слово спрацавала? О, яшчэ як. А зараз час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварики, кладемся на мягкие подушечки под теплые ковдрочки. Цікавых усім сноў. Ой, машинка. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.